Лео Бакст, Марк Шагал, Михаил Кокоин, Хайм Сутін. Твори гэтых і іншых вядомых мастакоў брастаўчане і госці горада могуць убачыць у выставачнай зале на Савецкай. Назва экспазіцыі «Аксіёмы» не выпадковая, бо значнасць прадстаўленых шэдэўраў не трэба даказваць. Палітра ўражвае, гэта жанравыя сцэны, партрэты, нацюрморты, пейзажы. Хотели, чтобы брестчане увидели, в принципе, лучшие работы из нашей коллекции. Но что касается École de Paris, то есть парижской школы, естественно, они интересны и занимают свое заслуженное место в истории изобразительного искусства, потому что они были первыми, кто постарался раздвинуть границы и выработать вот свой абсолютно не похожий на других художественный язык. Жывапісцы і скульптары парыжскай школы, чые творы прадстаўлены на выставе, нарадзіліся ў Беларусі. Два з іх родам з Брэста – Якаў Балглей і Дмітрый Сцялецкі. Некаторыя з карцін экспазіцыі ўключаны ў дзяржаўны спіс гісторыка-культурных каштоўнасцяў Беларусі. Шикарная выставка, восхитительно, очень здорово. Но номер один для нас, для нашей семьи, это, конечно, Шагал. Да, картина, которая вызывает неподдельную бурю эмоций. Здорово, и чувствуется рука профессионала и художника с душой. Конечно, нам понравились многие картины, но, наверное, мне больше всего понравилась картина «Ребенок в розовом» Льва Бакста. Вообще, конечно, очень интересно. На адкрыцці выставы кіраўнік Брэста Александр Рагачук падкрэсліў яе значнасць і ўвогуле ўсіх культурных падзей, якія праводзяцца зараз у горадзе. Это должен быть город, в котором каждый день что-то происходит. И это что-то происходит должно быть хорошим информационным поводом, событийным моментом, но ни в коем случае не каким-то криминальным или околокриминальным. Вот почему все чаще и чаще мы стараемся привлечь в наш город различные форматы. Усе аўтары, прадстаўленыя на выставе, вельмі папулярныя за мяжой, а іх творы унікальныя і непаўторныя. І ў брастаўчан ёсць магчымасць дакрануцца да творчасці вялікіх майстроў. Алеся Семановская, Роман Філюціч, тэлерадыёкампанія «Брэст».